Конечно. Клопат про пераможцаў напярэдадні 70-годзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў на Бярэзіншчыне стартавала дабрачынная акцыя. Яна аб'яднала моладзь, актывістаў грамадскіх аб'яднанняў і ветэранаў. Добраахвотнікі акажуць шэфскую дапамогу кожнаму ўдзельніку. Вялікая чыннасць. Прывядуць у парадак кватэры, агароды, правядуць азеляненне. Моладзь таксама прыме ўдзел у мерапрыемствах, якія плануюць бібліятэкары і музейныя работнікі. У навучальных установах пройдуць класныя гадзіны, запланаваныя сустрэчы са сведкамі ваенных падзей, а таксама вахты памяці і паходы па месцах баявой славы. Дарэчы, сёння ў раёне 45 ветэранаў, самаму старэйшаму 102 гады. Наш класс отвечает только вот за этого ветерана, мы ему помогаем. Вот каждое утро, когда, например, сугробы, морозы, мы приходим и учим дорожки вот, полностью, чтобы он ходил, смог ходить. Приносим дрова иногда, когда соцработник, ну, не получается его. Подметаем вот дорожки полностью везде. Ну, то есть помогаем, как можем. Мы не только посещаем ветерана, активно выполняем работу на субботниках, то есть убираем братские могилы, могилы, посвященные Великой Отечественной войне. Работу мы выполняем активно, и поэтому я думаю, что к 9 мая все будет чисто, убрано.